Здароўкі народ, на сувязі зноў Белгеймінг. 2004 год, калі фізіка ў шутарах значыла ўсё. Год, калі мы даведаліся, што прыбіваць з дэманаў каламі да сцен гэта лепшае, што можна рабіць у фізычнай пясочніцы. Painkiller быў не проста гульнёй, гэта быў чысты адрэналін, змрочны, гатычны і злы. Памятаеце, я нядаўна рабіў агляд на яе. Варта ўспомніць не толькі стыль гульні, але і саміх распрацоўшчыкаў. Яны былі падобныя да фанатаў сваёй справы, патлатыя металюгі поўныя энтузіазму і жадання перадаць сваё бачанне гульні. І гэта працавала. Дастаткова было пагуляць пару гадзін, каб з галавой пагрузіцца ў гэту атмасферу. А зараз паглядзіце на вось гэта. Everyone inside. What the fuck is this? Студыя Saber, ці тыя, каго яны нанялі на аутсорс за ежу, выкацілі пераасэнсаваны новы Painkiller. Як заўсёды, я пагуляў у гэта за вас, і вось што я зразумеў. Сёння мы разбярэм, чаму лепш бы Дэніел Гарнер зноў трапіў у часцец, і як сучасныя распрацоўшчыкі прымудрыліся зламаць формулу, якая працавала ідэальна амаль 20 год таму. І пакуль мы не пачалі, я мушу сказаць яшчэ штосьці вельмі важнае. Я ведаю, што вы стаміліся гэта слухаць кожны раз, але алгарытмы Ютуба вельмі каварная і складаная, а ваша актыўнасць у любым выглядзе гэта сапраўднае паліва для канала. І калі вы лічыце гэты кантэнт цікавым ці вартым існавання, не паленіцеся паставіць рэакцыю, падабаечку, каментар і падзяліцца ім з сябрамі. Вам зусім не абавязкова пераходзіць па спасылачках у апісанні і падтрымліваць аўтара канала кавай. Загадзя ўсім дзякуй, а зараз пачынаем. Давайте адразу аб галоўнай праблеме новага Painkiller. Відавочна, што гульня распрацоўвалася на аутсорсе, і ў 3D-мастакоў не было ані жадання, ані хутчэй за ўсё часу клапоціцца над візуальнай ідэнтычнасцю. Добра, што наш улюблены рухавішок Unreal Engine. Першапачаткова я хацеў адзначыць добрую аптымізацыю, але заўважыў, што гульня працуе менавіта на 4-м Unreal. Дазваляе не марнаваць час на нейкі там дызайн і выкарыстаць гатовыя сеты. Дзякуючы гэтаму большасць гульняў на гэтым рухавіку выглядаюць плюс-мінус аднолькава. Аднолькава прылізана фотарэалістычна, нават са стылізацыяй, і Painkiller не стаў выключэннем. Вось вам скриншоты з розных гульняў у фэнтэзі-стылістыцы на Unreal і паспрабуйце сказаць, дзе тут новы Painkiller. А вось жа ён. Арыгінал быў шэрым, брудным і змрочным. Гэта было сярэднявечча, змешанае з першай сусветнай. Новы Painkiller выглядае як Doom Eternal на мінімалках, змешаны з Vault. Усё свеціцца, усюды неон, набоі з ворагаў выпадаюць як рознакаляровыя канфеці. Але навошта? Каб дзецям было не страшна гуляць? Painkiller павінен быць няўтульным. Тое самае можна сказаць і аб ворагах. Раней гэта быў гратэск. Байкеры, шкілеты, манахі з секерамі, ведзьмы і вар'яцкія клоуны. А што ў нас цяпер? Стандартныя дэманы з асет стора? Чырвоныя рогі, падпаленыя вочы, сумна. Гэта не часцец, гэта дэфолтны ўзровень пекла з любой карэйскай ММА. Вы можаце сказаць: але ж гэта дынамічны мясны шутер, ты ж не будзеш разглядаць гэта ўсё стоячы. А ў баі якая розніца, як яно там выглядае, абы разлеталася прыгожа. А вось і не, ты не бачыш, у каго страляеш. У 2004 годзе ворагі былі выразнымі чытальнымі сілуэтамі на фоне шэрых сцен. У 2025 годзе, дзякуй Unreal Engine, у нас тут фотарэалізм. Сцены дэталёвыя, падлога дэталёвая, асвятленне аб'ёмнае і ворагі такія шэра-бура-малінавыя, як і тыя ж сцены. У дынаміцы гэта ператвараецца ў кашу. Ты страляеш не па ворагах, а па інтэрфейсе, таму што саму мадэльку ў гэтым месіве часіс і постэфектаў разглядзець немагчыма. Раней я паміраў, бо не паспеў ухіліцца. Цяпер я паміраю, таму што не заўважыў шкілета, які зліўся з тэкстурай плота. What the fuck is this piece of shit? Гэта не складанасць, гэта дрэнны арт-дырэкшн. Што тычыцца персанажаў і сюжэта. Хоць дакладней будзе назваць гэта апавяданнем, бо і арыгінал прытрымліваўся ідэі дума, што сюжэт добраму мясному шутару і не патрэбен. Дык вось, гэты аспект нечакана таксама быў працараны. Замест дурнавата пафаснага і мега-эпічнага апавядання пра выратаванне жонкі з пекла, здраду і асабістыя разборкі з самім Люцыферам, у нас тут група фрыкаў выконвае заданне, каб атрымаць магчымасць пакінуць часцец. І каб, не дай бог, нікога не спалохаць
нечым востренькім, увесь наратыў гэтак жа быў стэрылізаваны. Цяпер тут няма месца былому дарк-сюррэалізму і цыцкам, затое ў нас зараз выключна пазітыўныя жартачкі. Гэты крынж ламае ўспрыманне гульні яшчэ мацней. Вось у нас голас за кадра вяшае аб вайне анёлаў і дэманаў, аб злыдні Азазелія, і следам вось гэта. A treacherous angel who has done much to corrupt mankind. He also cheats at poker. А чаго не смеецеся? Не смешна? А можа вам яшчэ пра струк жарт? I'm a reverend knight. I shouldn't use things made by demons. Yes, they all say that. Yet even the largest, most impressive weapon is but a tool. It's what you do with it that counts. Ну і вось яшчэ на дабівачку. Also a demon-made weapon. But you may ignore the latter if it helps you sleep at night. Figuratively speaking, there is no sleeping in purgatory. Я не ведаю, хто пісаў гэта, але яму відавочна не перашкодзіла б траву пакрынаць. А персанажы гэта апагей наратыву. Вось, напрыклад, вось гэта. Яна, так, не дзіўцеся, выглядае гэтак жа, як і гучаць ейныя рэплікі. Яе ўвесь час штарміць ад наездаў на астатніх чальцоў каманды да радасных Ох, як весела толькі што я раздзярбаніла вось гэтага дэмана. He's full of useful advice, isn't he? Sometimes, but mostly he's full of something else. І я ўжо бачу вашыя пытанні. Гэта дзяўчына, гэта паладзін царквы, які змагаецца за святое пісанне, і яшчэ яна заражаная дэманам. І я нават не ведаю, што з гэтага найболей недарэчна. Але магу выказаць здагадку, што яе дызайн гэта таксама вынік спешнай працы з асетамі. Лысая мадэль, тату, нейкі пірсінг, абадранае адзенне, недарэчныя даспехі і партупея са скруткамі. Магчыма, гэта павінен быў быць гратэскавы і панкавы дызайн. Магчыма, нават камусьці так і падавалася, але па факце гэта нейкая рандомная мешаніна. І я разумею, што гэта можна спісаць на справу густу. А вось вам дама ў гатычнай віктарыянскай сукенцы і ў сучаснай куртцы паверх. Калі што, гэта чарнаскурая ведзьма-вудуістка, якая ў спробе выратаваць сваю вёску ад чумы на пазітыве на Чыле выразала белых місіянераў. I knew how to stop the plague. It was the only way. The first life I took was a young missionary, a virgin who cried out for his mother. But his sacrifice saved my people. Every sacrifice saved my people. Ці вы хацелі больш традыцыйнага беласкурага мужика? Ды без праблем, вось вам дзед у стылі стімпанк, які ўвесь час лае сам сябе і жартуе пра праблемы з эрэкцыяй. That was a peculiar sensation. I hope not to repeat it often. That's what my wife used to say. Ну і добра, усё роўна, у баі мы бачым толькі рукі і зброю персанажа, а рэплікі можна не слухаць. Але вось што не слухаць складана, дык гэта музыка. Музыка гурту Мех у арыгінале прымушала сябе адрошваць бараду і браць дарбавік. Гэта быў цяжкі індустрыяльны метал. А што ў нас у рэбуце? Гэта нейкі невыразны пердзёж на сінтах, абсалютны джэнерык электрарок, які грае на фоне і амаль не мяняецца пад тэмп бою. А вось што ў гульні зроблена нармальна, гэта перасоўванне. Што было праруной фішкай арыгінала? Гэта скачкі, гэта інерцыя. Тут гэта пастараліся перадаць, і ў цэлым гэта можна апісаць як норм. Калі апусціць візуальны складнік і той факт, што дынаміка ламаецца наяўнасцю кааператыва. Героі умеюць рабіць дэш і скакаць па сценах, як у Titanfall. А вось яшчэ адна фішка арыгінала. Гэта карты Таро. У першай крыніцы карты Таро мянялі геймплей. Ты зарабляў іх потам і крывёй, выконваючы чэлленджы. А тут карты Таро гэта перкі, якія трэба выбіваць у і выбіраць да 3 карт на ўзровень, пасля якога яны згараюць. Аднавіць карту можна, але за душы альбо золата. І тут слова «казік» пачынае гучаць інакш. Дарэчы, зброя ў арыгінале гэта мастацтва.
мастацтва. Каламёт, драбавік, электрадрайвер, кожны націск курка адчуваўся. У новай гульні гэта ўсё ў нас ёсць, але калі раней фішкай была наяўнасць альтэрнатыўнага агню, то зараз асноўны рэжым марнуе патроны, а альтэрнатыўны расходуе асобную шкалу, якая павольна запаўняецца. Не абышлося і без навамоднай прапампоўкі. Прапампаваць можна практычна ўсё, але ўзяць з сабой на місію можна толькі 2 віды зброі. У цэлым гэтыя 2 аспекты, рух і стральба, можна назваць нават нядрэннымі. Чаго не скажаш аб структуры ўзроўняў. Перад намі літаральны рэскін КПВЕ шутараў тыпу Left 4 Dead, Dark Tide альбо Payday, толькі з героямі, як у якім-небудзь Overwatch. Нават некаторыя тыпы заданняў напрамы ўзятыя адтуль, накшталт штурхання талежкі ці збіранні душ забітых дэманаў у слойчак. На паперы гэта, напэўна, глядзелася добра, але гуляць у гэта сапраўды нудна. Камандай з 4 чалавек мы ідзем ад пачатку да канца, перыядычна трапляючы на арэны з хвалямі ворагаў і міні-заданнямі ды галаваломкамі для тупых. Ворагі звычайна ходзяць групамі, і сярод іх таксама ёсць розныя класы, тыпу танка ці дальнабойнага. І, можа быць, гэта гулялася б добра, асабліва калі б працэс не быў завязаны на каопе і не губляў дынаміку, таму што пастаянна трэба чакаць, каб усе дабеглі да кантрольнай кропкі. Everyone inside. Але з-за ўсіх гэтых трэндавых механік гуляць у гэта вельмі сумна. Я разумею, што гэта асаблівасці жанру, і лаяць характэрныя жанравыя дэталі — гэта глупства, але асабіста мне гэта падалося занадта другасным. І, на жаль, менавіта гэтым словам і можна сіпла апісаць гульню. Можна было б сказаць інакш, калі б хаця б эстэтыку і ідэнтычнасць захавалі, але гэта чыста індустрыяльны другасты прадукт, які паразітуе на гучным імі. Студыя Сайбераў прыбрала амаль усё, за што нам так спадабалася першакрыніца, створаная не столькі дзеля касмічнага прыбытку ці прыгожых фінансавых справаздач, а хутчэй таму, што ў іх было сваё бачанне, на той момант адрознае ад індустрыі. Андрыан Хмеляш сабраў каманду энтузіястаў з вялікім вопытам і велізарным энтузіязмам. Той жа фірмовы баніхоп з'явіўся там выпадкова як баг і застаўся пакінуты таму, што гэта дадавала драйву і рабіла гульню меней падобнай на тое, што было тады ў шутарах, а не таму, што ў канкурэнтаў гэта давала эфектыўны паказчык. І з усяго гэтага новае перасэнсаванне атрымала ў спадчыну толькі дынаміку перамяшэння, хоць і з нацяжкай, і знаёмую зброю. Усё астатняе гэта літаральна сумесь з гатовых ідэй, якія маюць задачу спадабацца шырэйшай аўдыторыі, тыпу мадыфікацый зброі, як у Doom Eternal, крамы са скінамі, міні-казіно, Battle Pass і яскравы, месцамі кіслотны візуальны стыль. Ну і адсутнасць сюжэтнай кампаніі. Каму гэта зараз увогуле трэба? Новы Painkiller — гэта яскравы прыклад таго, што бывае, калі распрацоўшчыкі не разумеюць зыходны матэрыял. Яны думалі, што Painkiller — гэта проста стральба па монстрах. Не, Painkiller — гэта флоу, гэта стан потоку, ідэальная сінергія руху, стральбы і эстэтыкі. Але новая гульня — гэта пачварны гамункул, пашыты з трендаў Doom, Destiny і мабільных грындзелак. Гэта не забойца болю, гэта іспанскі сорам. Калі вы хочаце пагуляць у Painkiller у 2025 годзе, купіце Black Edition за капейкі. Альбо пагуляйце ў Witchfire, Forgive Me Father ці Hellsinger. Інді-распрацоўшчыкі разумеюць гэты жанр лепш, чым больш буйныя студыі. Мая ж ацэнка — гэта зламаны кол у сэрцы менеджароў канторы, якія робяць падобныя з годнай франшызай. Ну а з вамі быў Bill Gaming. Не забывайце, старыя гульні не старэюць, яны становяцца класікай. Усім вялікі дзякуй яшчэ раз за падтрымку і да сустрэчы неўзабаве.